Маленькі райцэнтр паміж Віцебскам і Полацкам. Сёння Шуміліна не саступае сваім вялікім суседзям па прыгажосці і утульнасці. Тут жывуць больш за 7 000 чалавек. Месцічы адзначаюць, пасёлак за апошнія некалькі месяцаў змяніўся да непазнавальнасці. На гэта ёсць грунтоўная прычына. Мястэчка сёлета прымае абласны фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі «Дажынкі 2021». Да галоўнага свята аграрыяў Шуміліна пачало рыхтавацца загадзя. На пэўны час пасёлак ператварыўся ў маштабную будоўлю, дзе штодзень працавалі сотні спецыялістаў. Яны прыводзілі ў парадак вуліцы, дарогі, паркі і скверы, абнаўлялі аб'екты сацыяльна-культурнай інфраструктуры. Адна з самых буйных будаўнічых пляцовак – раённы цэнтр культуры. Будынку больш за 45 гадоў. Яму быў патрэбен капітальны рамонт і мадэрнізацыя. Ад мінулага засталіся фактычна толькі сцены. Спецыялісты замянілі сеткі вода, электра- і цеплазабеспячэння, каналізацыі, правялі работы па ўнутраным аздабленні, добраўпарадкавалі тэрыторыю. Не забыліся пра начынку. Набылі новую гукавую и видеоаппаратуру. Работы были начаты в 2017 году. Была выполнена кровля, замена кровли. Были утеплены стены. Стены заново были заштукатурены. Полностью все внутренние отделочные работы были почти, можно сказать, с нуля. Дзякуючы дажынкам раённы цэнтр культуры будзе адзначаць другі дзень нараджэння. Для шумілінцаў гэта асабліва важны аб'ект. Ва ўстанове культуры яе 15 філіялах рэгулярна праводзяцца разнастайныя святочныя мерапрыемствы. Напрыклад, сёлета іх прайшло ўжо больш за 2500. Арганізавана таксама работа сотні клубных фарміраванняў, большая частка якіх для дзяцей. Новае аблічча набыў Шумілінскі гісторыка-краязнаўчы музей. Да галоўнага свята хлебаробаў ён змяніў сваю прапіску і пераехаў у новы будынак. Гэта своеасаблівы падарунак да юбілею установы культуры, якая ў лістападзе адзначыць сваё 35-годдзе. Плошчы музея павялічыліся ў 2 разы. Пашырыліся экспазіцыйныя залы, прысвечаныя гісторыі Шуміліншчыны, Вялікай Айчыннай вайне, пасляваеннаму перыяду. У фондах захоўваюцца калекцыі археалагічных знаходак, фотаматэрыялаў пра жыццё і побыт гараджан, друкаваных і рукапісных дакументаў ваеннай зброі. Дарэчы, па выніках работы за 2020 год Шумілінскі гісторыка-краязнаўчы музей стаў лепшым у вобласці. Раённая бібліятэка таксама істотна абнавілася. Будаўнікі асвяжылі фасад, замянілі вокны, пафарбавалі сцены. З'явіўся перад будынкам сучасны шмат'ярусны фонтан з рознакаляровай падсветкай. Мы приезжаем сюда к дочери с зятем, это наша внучка. Здесь они живут уже 2-й год. И вот за это время мы видим, что реально преобразилось все. Стало красиво, люди работают, делают красоту новую. Вот парк, фонтан такой прекрасный, с внучкой проезжаем смотреть. Цветов насадили, ремонты в магазинах, фасады вообще приукрасили. Вообще все прекрасно. Архітэктурнае збудаванне – частка новага сквера ў цэнтры пасёлка. Размясціўся ён насупраць райвыканкама. Тут і пляцоўка з ваеннай тэхнікай, монумент артылерыстам, памятны знак воінам-інтэрнацыяналістам. Дарэчы, сквер – адна з 4 зон рэканструяванага цэнтральнага парка. Цэнтральны парк – адзін з найбольш чакаемых мясцовымі жыхарамі аб'ектаў. Да абласнога фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі «Дажынкі 2021» тут праведзена маштабная рэканструкцыя. На працягу некалькіх месяцаў штодзённа з раніцы да позняга вечара на пляцоўцы працавалі больш за 40 чалавек. І кожны на сваім участку. Мемарыяльная зона, дзіцячая зона, зона масавых мерапрыемстваў, сквер. Пасля рэканструкцыі ў паўночнай частцы парку з'явілася алея славы. Усталяваны больш за 30 новых стэл з фотаздымкамі герояў Савецкага Саюза і герояў сацыялістычнай працы. Тут жа размешчаны мемарыял у гонар савецкіх воінаў-вызваліцеляў Шуміліншчыны. А вось паўднёвую частку парка ператварылі ў вялікую зону адпачынку, якой, як сцвярджаюць месцічы, вельмі не хапала ў пасёлку. Для детей стало очень много развлечений, стало намного современнее, интересней. За все время, за все лето мы очень рады, что вот так вот преобразилось и стало красиво. Дети, видите, не прогнать никого. Пясочны дворак, горкі, вяровачны парк, качалка-балансір. Пляцоўкі для дзяцей аснашчаны сучасным і бяспечным гульнявым абсталяваннем. Ёсць і свая варкаут-пляцоўка.
Для тых, хто не ўяўляе свайго жыцця без спорту, у парадак прывялі стадыён. Работа на аб'екце кіпела ледзь не кругласутачна. Будаўнікі стварылі па сутнасці новы спартыўны комплекс. Будавалі яго па сучасных тэхналогіях. З'явіліся бегавыя дарожкі з наліўным гумавым пакрыццём, крытыя трыбуны, дзе 200 балельшчыкаў могуць сачыць за спаборніцтвамі, а таксама варкаут-пляцоўка. Пасля рамонту на стадыёне з задавальненнем займаюцца маладыя шумілінцы і сталыя гараджане. Аднак гэта не адзіны абноўлены аб'ект у сферы спорту і турызму. Правялі работы таксама ў мясцовай спецыялізаванай дзіцяча-юнацкай школе алімпійскага рэзерву, спартыўнай зале фізкультурна-аздараўленчага цэнтра Шумілінскага района. В нашей спортшколе культивируются два вида спорта. Это волейбол и греко-римская борьба. По этим двум видам спорта у нас довольно-таки высокие достижения по области. В этом году наши парни и девушки заняли первое место и ездили на республику от нашей области, от Витебской. Ну и наши борцы занимают всегда высокие первые, вторые места, чемпионы, очень много чемпионов Республики Беларусь по греко-римской борьбе. Также у нас имеются и призеры чемпионата Европы среди юношей. Маштабную рэканструкцыю перажыла адна з буйнейшых устаноў адукацыі Шумілінскага района сярэдняя школа нумар 1. 1 верасня яна адчыніла дзверы для амаль 900 навучэнцаў. У новым навучальным годзе установа атрымала статус школы будучыні. У рамках рэалізацыі праекта «Мадэрнізацыя сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь» там у некалькі этапаў праводзіліся рамонтныя работы. Замянілі сістэмы цепла- і электразабеспячэння, каналізацыі, абнавілі спартыўную і актавую залы, харч-блок, дзе з'явілася новае абсталяванне, а таксама адрамантавалі навучальныя кабінеты. Закупілі новую мэблю і тэхніку, мультыборды, камп'ютары, мультымедыйныя сродкі. Правялі ў парадак да новага навучальнага сезону і Шумілінскую сярэднюю школу нумар 2, а таксама 4 мясцовыя яслі-садкі. У дашкольных установах адукацыі адрамантавалі дах, пафарбавалі фасады, замянілі вокны, абсталявалі харч-блокі, абнавілі гульнявыя пляцоўкі. Правядзенне ў Шуміліне абласнога фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі ўдыхнула ў райцэнтр новае жыццё. Змены закранулі установы культуры, адукацыі, спорту і турызму. Яркімі фарбамі заіграў і жылы фонд. Предложенкам на объектах жилищно-коммунального хозяйства нашего города, в принципе, была проведена большая работа. Могу сказать, что только капитальным ремонтом было отремонтировано 17 жилых домов. Это 16,6 тысяч квадратных метров жилья. А при капитальном ремонте проводится очень много работ, то есть полностью меняется отмостка, полностью крыша, утепляются торцы зданий, инженерные системы, меняется внутри дома, покраска фасада. Это очень большая работа. Текущим ремонтом было сделано 26 жилых домов. Будаўнічыя брыгады таксама займаліся асфальтаваннем двароў і вуліц, устаноўкай новых агароджаў. На тэрыторыі Шумілінскага района пасадзілі каля 1000 саджанцаў дрэў і кустоў. Сапраўдным упрыгожаннем пасёлка сталі новыя арт-аб'екты. Сярод іх тэлефонная будка, дарожны каток, футбольны бутс і мяч. Маштабныя змены закранулі таксама аб'екты гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання. Усе будаўніча-мантажныя работы вяліся за ўласныя сродкі прадпрыемстваў і арганізацый, а гэта парадку 2 мільёнаў рублёў. Вядомыя сеткавыя кампаніі і прыватныя крамы абнавілі гандлёвыя залы. Навёў глянец да даджэных 21 года і чыгуначны вакзал райцэнтра. Гэта візітная картка Шуміліна. Дарэчы, сёлета спаўняецца 155 гадоў з дня адкрыцця руху ад Полацка да Віцебска. Да абласнога фестываля кірмашу працаўнікоў вёскі станцыя прыкметна змянілася. Вакзал паўстаў перад мясцовымі жыхарамі і гасцямі ў істотна абноўленым выглядзе, на што чыгуначнікі выдаткавалі больш за 300 000 рублёў. Усяго да свята аграрыяў новыя абліччы набылі больш за 100 аб'ектаў. Мясцовыя жыхары з радасцю ўспрынялі змены, якія адбыліся ў іх родным пасёлку.